Беларуская мова – гэта той інструмент, які дазваляе выхоўваць душу, сцвярджае мой сённяшні суразмоўца, доктар медыцынскіх навук, прафесор Александр Артишевскі. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Александр Александрович, ну вось я хочу пачаць нашу гаворку з вашага верша. Ад калыскі вясковай, як у казачным сне, маці і родная мова гадавалі мяне. Вось маці і родная мова самага дзяцінства з вами, так? Ведаеце, мне у гэтым сэнсе пашчасціла. Моя мама была адукаваным чалавекам і добра ведала мову. Прычым мову такую ўжо выпіставаную, апрацаваную школай. Яна скончыла гімназію, яна прадоўжыла тэхнікум, скончыла. Адукаваны чалавек быў, прычым не цураліся мовы ў хаце. Дзед, мамін бацька, той працавіты. Мы ўвогуле, я ж ненармальны чалавек. Хто у 93 гады ходзіць на працу? Я хожу, яны разумеюць. На кафедры яны кажуць, толькі ўжо не рассыпайся. Мова – гэта на самой справе родная. Неяк так атрымалася. Па бацькавай лініі там мовы не было. Хаця все шчырыя беларусы, горадскія, дзед, фельчар царскага палка, на той час ужо фельчар нешта. А сям'я з 6 чалавек, у ўсіх вышэйшая адукацыя. А ў бацькі сярэдняя адукацыя, полацкі, кадэцкі корпус. Так вот, это ж... Ой, усё. Вы разумееце, таму мікраклімат у сям'і, якая стварылася бацькамі. Колькасць медыкаў у вашай сям'і, калі палічыць, колькі іх увогуле? По бацькавай лініі дзед. Это такі першы медык. А потым не вельмі. Жонка у вас медык. Жонка медык. Прычым вельмі такі прадвінуты медык, таленавіты медык і вельмі адданы працы. Дачка медык, жонка сына медык. Жонка брата медык. Набіраецца шмат медыкаў. Мабыць, з кім павядзешся, ад таго і набярэшся. Вось вы любілі мову з дзяцінства, вы выраслі ў такой сям'і, адукаванай сям'і. А вось чаму вы пайшлі ў медыцыну? Таму што это было бліжэй да бацькоў. Я пайшоў у фельчарскую вучэльню, у школу у Гродно. Таму што 4 дзяцей вучыць на тыя грошы, якія зараблялі бацькі, амаль немагчыма. І таму я, калі трапіў ужо ў медінстытут, так я нічога не атрымліваў ад бацькоў, яны ўжо аддавалі другім дзецям. Это калі шчыра казаць. Вы казалі, што вы літаральна з першага курсу, з другога семестра. З другога семестра вы ўжо сталі працаваць, медбратам працаваць? Так, па прыказу і так усе гады. Усе гады. І не надакучыла вам увогуле медыцына за гэты час? Яна не надакучыла. Але вы ведаеце, мяне, мабыць, дрэнна выхавалі, і я сам
сабе псаваў кар'еру. Глядзіце, што атрымоўвалася. Пасля аканчання курса інстытуцкага мяне пакідаюць у Мінску і абяцаюць. Я кажу, я вот буду навукай, там хачу тым. Выканаеш задачу, якую перад табой паставілі, будзе табе ўсё. Я шчыра працую на адміністрацыйнай працы. Мяне зрабілі начальнікам сектара кадраў Мінскага облздраваддзела. Асноўная вобласць з этымі цэнтрамі і кадровая праца. І шмат даручэнняў, все атрымлівалася добра. Я адпрацаваў 2 гады, а потым ціханька падаў у аспірантуру, і камісія прапусціла. І мяне залічылі в аспіранты. Першая кандыдацкая дысертацыя была ўжо пра клеткі, пра развіццё эндакрыннай залозы, якая адаптацыю забяспечвае ў арганізме. Это уже было на тэарэтычнай кафедры. Мы пагаворым яшчэ і пра літаратуру, таму што вы не толькі прафесар медыцынскі, але вы і паэт, і кніжка вот у вас выйшла. Але вось гэтая кніга, як нараджалася гісталогія з асновамі цыталогіі і эмбрыялогіі. Гэта на беларускай мове яна нараджалася. Так, вы ведаеце, час змяніўся. Беларусі самастойнасць нейкую далі. Афіцыйна прызнана, што існуе мова, і мову патрэбна развіваць. Кінуліся, а ў 20-е, 30-е там нехта нешта рабіў, там Шапіра нешта рабіў, там некалькі, а ўвогуле нічога няма. І тады узнікла пытанне, а мы можам ці не? Ну, мы сели, 3 чалавекі, 3 дацэнты ўжо на той час, ну і словарик, словнік этой зрабілі тэрмінаў. І мы вот таким чынам рыхтавалі студэнтаў, па рукапісных падручнікаў ніякіх не было. І я паралельна, ну яны мяне падштурхнулі, пачаў падручнік гэты рабіць. Спрабавалі і пайшло. Ну, дапамаглі, трэба прызнацца, вот там ёсць людзі, студэнты, якія дапамагалі, яны патрыятычна вельмі ставіліся, выраслі ў добрых спецыялістаў і да гэтага часу працуюць у медыцыне і помняць творчасць эту нашу. Так быў гэты падручнік зроблены. Ёсць студэнты, якія цікавяцца беларускай мовай? Ёсць студэнты? Ёсць. Прычым, калі пачынаеш з імі размаўляць, яны нават памячаюць. Ну, людзі хочуць быць разнастаронне адукаванымі. І мы ж бяром на сябе нейкую адказнасць, калі кажам, мы беларусы. Я адказны чалавек, і калі я пачаў на мове выкладаць, я ім заўсёды казаў, выбірай гэта, хочаш так, на гэтай мове, давай на трасянцы, якая розніца, мы дамовімся, паразумеем адзін другога. Але хочацца, каб наша родная гучала, а я і напісаў, о народнай мове і думаць вальготней, і з Богам размаўляць неяк больш шчыра.
Александр Александрович, ну вось, калі гаварыць пра тое, што вот вы медык, вы хацелі быць доктарам, вы працуеце, вы абаранілі кандыдацкую, вы абаранілі доктарскую. А як увесь час з вами жыло паэтычнае слово? Як з вами жыла паэзія? Ну, по-першае, яна жила. Я люблю паэзію, люблю вершы. Калі была задума, нарадзілася задума выдаць кнігу, паэтычную кнігу. Калі табе падабаецца Есенін, ну, зразумела, ён і на мове хочацца ж паглядзець, як ён гучыць на мове, а аказваецца, добра гучыць. Калі паглядзіш, можна жа, мабыць, і Беларусь любіць таксама по-свойму. Так, это с семьи. У семьи была вот такая щирость. И вы ведаете, да, и тут написано это, что испрадвечную эту щирость, честность не опранешь, не зваришь у борщи. Так живучи амаль што ў галечы. У дзецях бацькі сумелі згадаваць павагу да асобы чалавечай і вечнае жаданне працаваць. Мы з маёй жонкай, яна недавно адышла в іншы свет, мы пражылі, калі пытаюцца, а колькі вы пражылі? Мы сустрэліся ў 52-м годзе в групе на першым курсе. И неяк вот так, вот, а потом пытаются, так а с какого там, я кажу, ну, калі цалавацца пачалі, не буду удакладняць, але тое, што ўжо пад 70 гадоў мы паразуменне знаходзім, это на самой справе, да, так, у нас шчырыя, такія глыбокія адносіны, павага. Неяк, ну, пашчасціла ў жыцці, мабыць, і мне, я спадзяюся, і ёй. А скажите, вот назва кнігі Тарнова. Адкуль гэта пайшла гэта? Вот з гэтай хаты. Гэта панскі дом, дарэчы, ён захаваны да гэтага часу, значыць, і тут кіламетры ад этого была Белагрудская школа, такая, ну, на той час вядомая, прыходзілася по балоце там хадзіць. Вот адтуль я пайшоў уже ў свет. А далей медвучэльня, а далей праца і інстытут. Скажите, ласка, а вось правда, што вы написали гімн вашага універсітэта? Правда, там такие словы: чистое сумление, белые халаты за жыццё людское у боях штодня, вы не замарали клятву Гиппократа, золотые руки доктора, имя на планете мирной, близкой, далеко в космосе, на океанском дне, вам ніколі не бывае лёгка, медики заўсёды на войне. Ну, вот такие словы. Хорошие словы, и для медиков, конечно, гэта вот сапраўдны... Ну, яны там собрали хор такі дзявочы, і яны там пяюць гэтыя там словы. Вы читаете своим студентам ваши верши? Грэшны. Читаю. А своей будучай жонцы вы присвячали верш? Тут ёсць. Яна стае даўгялавай плеяды, якую сам Хрысанфавіч вучыў. Як дыягносту быў ён вельмі рады і ў клініцысты смела залічыў. А вот кім вы сябе все-таки адчуваеце? Паэтам, докторам, медикам? Мабыць, выкладчикам и выхователям. И это разумеют студенты. Ну что ж, я жадаю вам плёну, я жадаю вам поспехаў, я жадаю вам новых студэнтаў, і гэтых, і новых, і будучых студэнтаў, і каб вам было заўсёды цікава з імі, а ім было цікава з вами. І я нагадаю нашим телегледачам, што сённяшнім маім госцем быў доктор медыцынскіх навук, прафесор і паэт
Александр Александрович Арцішеўскі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.